Гомельскому областному радио 80 год. Говорить Гомель. В эфире радиопрограмма Гомельскому областному радио 80. Перед микрофоном автор и ведущий яе Михаил Болсун. Сёння наша сустрэча в эфире адрозніваецца ад папярэдніх. Яна своеасаблівая рэха юбілею радыё, калектыўны водгук на цыкл нашых перадач. Як вы, мабыць, здагадаліся, размова пойдзе пра лісты, якія вы даслалі нам, шановныя слухачы. Першая моя аўтарская перадача, прысвечаная 80-годдзю абласнога радыё, прагучала на пачатку жніўня мінулага года. Неўзабаве прыйшло пісьмо. Яго аўтар – ганаровы работнік пракуратуры Рэспублікі Беларусь, гамельчанін Олег Антонович Літошка. Ён напісаў літаральна наступнае. У апошні час у вас з'явілася новая перадача, прысвечаная 80-годдзю радыё. Вядзе яе ветэран радыё Михаил Болсун. Мы слухаем сям'ёй практычна ўсе яго перадачы. Яны нам спадабаюцца. Калісьці радыёжурналіст для падрыхтоўкі перадач запрашаў спецыялістаў розных прафесій. Адпрацаваўшы каля 40 гадоў у органах пракуратуры, мне таксама даводзілася шмат разоў выступаць у праграмах, якія рыхтавалі Мікалай Бандаренко, Рыгор Нафтолін, Михаил Болсун. Хацелася б, каб аўтар успомніў сваіх грамадскіх памочнікаў. Думаецца, што яны гэтага заслугоўваюць. Я поўнасцю згодзін з вами, Олег Антонович, і паспрабаваў выканаць ваша пажаданне. Удзельнікамі дзвюх аўтарскіх перадач, прысвечаных юбілею радыё, былі менавіта пазаштатныя аўтары. А вось ліст ад Майі Мікалаеўны Сівалап. Яна піша: «Хачу выказаць падзяку за перадачу, прысвечаную 80-годдзю радыё, да якога я ў некаторай ступені мела дачынення. У 50-е, 60-е гады мінулага стагоддзя я працавала ў гомельскім тэатры і перыядычна давала інфармацыі аб новых пастаноўках. Апошнія 5 гадоў жыву ў Яраслаўлі, дзе заўсёды пры выпадку расказваю пра наш горад, Беларусь. І вось на другі дзень пасля прыезду на сваю малую радзіму раніцай пачула роднае гомельскае абласное радыё. Голас знаёмых мне людзей, у прыватнасці Алены Михайловны Сушкевіч, якая была удзельніцай той перадачы. Дзякуй работнікам радыё, што не забылі ветэранаў за ўспаміны аб мінулым. Я належу да той групы насельніцтва, аб якой гаворыць старшае пакаленне. Так пачала сваё пісьмо гамельчанка-пенсіянерка Галіна Кліменцевна Царэнка. Як і раней, пастаянна слухаю радыё. У апошні час у мяне выклікаў цікавасць цыкл перадач, які вядзе, як я зразумела, ветэран радыё Михаил Болсун, прысвечаных 80-годдзю абласнога радыё. Для майго пакалення такія перадачы, працягвае радыёслухачка, гэта нібы вяртанне ў мінулае, нібы масток, які вядзе да ўспамінаў. А для моладзі магчымасць зразумець нас, старэйшых, даведацца аб цікавых фактах з гісторыі радыё і вобласці. Я ніколі па роду сваёй працы не была звязана з радыё, але мне заўсёды былі блізкія галасы вядучых, якія нібы станавіліся маімі сябрамі, такімі ж, як і выканаўцы песен. У сваіх перадачах Болсун называе прозвішчы многіх журналістаў, дыктараў. Неяк ён расказваў пра Евгенію Гаврылаву. І я раптам успомніла, што гадоў 45 таму сустракалася з ёй, калі яна брала інтэрв'ю у майго мужа, інжынера Гомсельмаша. З задавальненнем таксама паслухала перадачу пра Вячаслава Цюкшу, выдатным чалавеку і журналісту, які прысвяціў радыё ўсё сваё жыццё. Шмат цікавага даведалася пра вядомага ў Гомелі чалавека Сергея Купцова, які ў пасляваенны час узначальваў гомельскі абласны радыёкамітэт. Карыстаючыся выпадкам, скажу, што мне вельмі спадабаецца перадача Сергея Краснабарода «Стары альбом». Сардэчна віншую супрацоўнікам радыё з юбілеем. А ў заключэнне хочацца выказаць свае пачуцці вершаванымі радкамі.
вы нашы блізкія і родныя, і галасы усе лагодныя. Ад вас навіны, ад вас песні, ад вас парады, як нам жыць, а час імкліва так бяжыць, што юбілей ужо ляціць. І з гэтай важнай нагоды і на ўспамін прыходзяць годы жыцця свайго, жыцця краіны, жыцця знаёмых, родных, блізкіх і словы чутыя з калыскі на любай роднай нашай мове. Дзякуй вам, Галіна Клементьевна, за шчырыя радкі. Сёння мы спыніліся толькі на некаторых лістах радыёслухачоў. У рэдакцыйнай папцы іх захоўваецца яшчэ больш. І, вядома, ім таксама знойдзецца месца ў нашай аўтарскай праграме. А на сёння наш час завершаны. Чакаем вашых водгукаў, парад. Пішыце на адрас 246 050 Гомель, Пушкіна 8, абласное радыё. Або тэлефануйце 777 200 або 77 61 16. Я ж Михаил Болсун, на гэтым развітваюся з вами. Міру і добра вам, шаноўныя. До новых сустрэч в эфіры. Гомельскому областному радио 80 год.